З кожным годам мы ўсё далей ад падзей Вялікай Айчыннай вайны. Але памяць пра яе і болем, і гонарам адгукаецца ў нашых сэрцах. Боль ад горкіх і трагічных чалавечых стратаў, гонар за вялікую перамогу. Колькі крыві было праліта, колькі слаўных сыноў і дачок засталося ляжаць у сваёй роднай зямлі, а таксама ў чужых далёкіх землях. Кожная сям'я не далічылася сваіх родных і блізкіх. Кожны чацвёрты стаў вечнай памяццю жывых. Кажуць, час лечыць раны. Так, з цягам часу прытупіўся боль у сэрцах людзей, якія страцілі сваіх блізкіх. Зараслі варонкі ад выбухаў, але нельга, каб прытупілася памяць пра тых, хто ваяваў, хто аддаў жыццё за сваю радзіму, хто быў спалены ці расстраляны. Варта, аднак, нагадаць яшчэ і аб тым, што пасля вайны ад ран і хвароб памерла вялікая колькасць людзей, якія маглі б пражыць даўжэй, каб не вайна, голад і страты. Хай не памятаюць гэтага іншыя, а мы павінны памятаць. Анатоль Вярцінскі. Рэквіем па кожным чацвёртым. Вы бачылі лес, дзе прагал скразны? Скажыце, вы бачылі бор той, дзе кожнай другой няма сасны, ці сама меней чацвёртай? Тое ж было з народам маім, сякера ваеннай навалы прайшлася бязлітасна па ім, і прагалы, прагалы. Яны і сёння не зараслі, свіцяцца прасторай мёртвай. Вы бачылі лес, дзе прагал скразны? Скажыце, вы бачылі бор той? Зямля мая бой прымала ад стара і да мала, ад стогадовага талаша да казея малыша. І падаў распасцёрты кожны чацвёрты. Часта згаралі знічкі тады, быў небасхіл чорны, а на зямлі стылі сляды кожны чацвёрты. Мір асвятліў нас сваім святлом, грымелі ўрачыста акорды, толькі не быў за святочным сталом кожны чацвёрты. Доўга не трацілі ўдовы надзей, доўга чакалі маці дзяцей, не верылі ўсё, што мёртвы кожны чацвёрты. Помнім болі і страты свае, памяць шуміць, як чароты, о, як нам вас не стае кожны чацвёрты. Кожны чацвёрты быў мёртвы, мір і спакой ім вечны. Кожны трэці быў змораны, скалечаны і знявечаны. Кожны другі на целе меў раны, апёкі ці шрамы. І ўсе мы мелі на душы сваёй раны. Зеўралі ямы, траншеі, зеўрылі печы ў друзе, ранай адной страшэннай на целе маёй Беларусі. Лічым, кожны чацвёрты, а можа, кожны трэці, голадам падкошаныя паміралі дзеці. Яшчэ мы не ўлічылі тых, што лячылі раны, раны не залячылі, рана паміралі. Колькі прапала без вестак, без пахаванняў, памінак, а колькі потым дзетак узарвалася на мінах. Лічым, кожны чацвёрты, а той рахунак прыблізны, а той рахунак не цвёрды, а урон яшчэ больш вялізны. Не забываецца той урон, не зарастаюць прагалы. Дзеці Вы вывучылі урок? Дзеці, вы праспрагалі? Я іду. Ты ідзеш. А ён не ідзе. Ён мёртвы. Я пяю, ты пяеш. Маўчыць кожны чацвёрты. Мы ідзём, ідзеце вы, грунт пад нагамі цвёрды. Яны не ходзяць. Не жывы кожны чацвёрты. Любім мы, любіце вы, колькі травы, ліствы, сінявы, хоць сэрца насцеж разгортвай. А каб яшчэ ды быў жывы кожны чацвёрты.